Добрый день. Мы с вами находимся в Гродзенскім дзяржаўным историко-археологичным музее. Меня зовут Андрей Вашкевич. И сегодня я вам расскажу про один из цікавых помнікаў друкарскага мастацтва нашего города Гродно. Это альбом «Белорусский народный орнамент», який был выдадзены в 1953 годзе, больш за 70 гадоў таму. Калі яго разгарнуць, то як месца выдання вы адразу убачыце напісана Мінск 1953 год. Але ў выдавецкіх дадзеных будзе прописано место Гродзенская республиканская литография 1953 год. Это значит, что альбом это был подрыхтован и выдадзены цалкам в нашем городе Гродно на улице Будённага на прадпрыемстве, якое сёння не існуе, але якое мела вельмі глыбокія друкарскія традыцыі і на той момант, на пачатку 50-х гадоў, называлася рэспубліканская літаграфія ў горадзе Гродно. Чаму рэспубліканская? Таму што пасля Вялікай Айчыннай вайны, калі краіна наша была разбурана, гэтае прадпрыемства засталося адзіным ва ўсёй Беларусі прадпрыемствам каляровага друку. Это было адзінае месца, дзе можна было друкаваць каляровыя выявы правадароў савецкіх, граматы, этыкеткі, ну и розного кшталту іншую продукцию. История этой фабрики такая, что пачалася она яшчэ ў 70-е гады 19 стагоддзя, калі гродзенская яўрэйская сям'я Лапіных заснавала ўласную літаграфію, якая потым эвалюцыянавала і ўжо ў міжваенныя гады, 20-30-е гады, выпускала ігральныя карты. Это была адна з самых вялікіх фабрик ігральных карт у тагачаснай польскай дзяржаве. Ужо пасля вайны фабрика карт не друкавала, але выпускала много іншай цікавай прадукцыі, але гэты альбом стаў такім, можна сказаць, бясспрэчным яе шэдэўрам. Аўтар этого альбома Михаил Кацар быў вядомым даследчыкам беларускай этнаграфіі, і ён раздзяліў этот альбом як бы на некалькі частак. Беларуская народная вышыўка, беларускі народны арнамент, арнаменты, якія былі рэкамендаваны мастацкім саветам БССР, і асобна ён выдзеліў асобным раздзелам слуцкія паясы. Даследчык слуцкія паясы як бы далучаў, прыпісваў да беларускага народнага арнамента. У гэтым альбоме вельмі якасна падрыхтаваным сотні выяваў, самых разнастайных, каляровых, сярод якіх таксама вылучаецца вось гэтая выява, яна ёсць у самім альбоме. Гэта арнамент добра нам пазнавальны, ён знаходіцца на дзяржаўным сцягу Рэспублікі Беларусь. История этого орнамента наступная. Лічыцца, што ў 1917 годзе яго выткала Матрона Маркевич, якая жыла на Віцебшчыне, была роднай сястрой Михаила Кацара, з гэтага даследчыка. І у пачатку 50-х гадоў, калі прымаўся новы сцяг БССР, гэты арнамент быў выбраны для упрыгажэння сцяга, для падкрэслівання яго нацыянальнай беларускай складаемай. Цікава, што арыгінальны арнамент ён быў акурат чырвоны на белым фоне, але на сцягу ён быў размешчаны вось у такім інверсіўным варыянце. Белы арнамент на чырвоным фоне. Ну і трэба сказаць, што ўжо ў 1995 годзе, калі прымаўся новы дзяржаўны сцяг Беларусі, то арнамент зноў стаў чырвоны на белым фоне. Быў вернуты той выгляд, які у арыгінале у Матроны Маркевич быў. Гэты альбом сёння, хаця ён выйшаў накладам каля 5000 экземпляраў, але это дастаткова рэдкая такая рэч, экспанат. Такіх некалькі ёсць у фондах нашага музея, і мы тут на выстаўцы яго акурат прэзентуем.